Тачыць яе маршрут лічбава. Існавала пагроза, што шпіёны падбяруцца блізка, паспрабуюць атруціць ежу і ваду, або зладзяць правакацыю ў натоўпе. Нарэшце, ў крытычны момант магла цалкам знікнуць сувязь. Аднак нічога з гэтага не здарылася, дзякуючы беспрэцэдэнтным мерам. Узровень бяспекі для беларускай дэлегацыі быў выстаўлены па самай вышэйшай планцы, як для кіраўнікоў дзяржаў. Ахову забяспечвала ўпраўленне дзяржаўнай аховы ўкраіны. Тая самая структура, якая суправаджае прэзідэнтаў і якая, да слова, раней ахоўвала прынца Гары падчас яго візіту ў Кіеў. Дзякуючы прафесіяналізму ўкраінскага боку, які цалкам узяў на сябе лагістыку і бяспеку, гістарычны візіт прайшоў ідэальна. Кіеў яшчэ раз даказаў, што здольны гарантаваць поўную абарону сваім гасцям нават у самых экстрэмальных умовах вайны. І ось зараз адразу у нас на сувязі галоўны дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка. Вітаем, Франку. Добрая чуваць нас. Добра. Франак, галоўнае пытанне. Вы ўсе ехалі, усей дэлегацыі вы ехалі ў адным цягніку, так? Я разумею. Усё так. Так. Калі быў бы прылёт, не дай бог, тфу-тфу-тфу, што б вы рабілі? Ці ёсць у вас план Б? Ці ёсць у нас, у дэмакратычных беларусаў, іншая Светлана Ціхановская? Ну, я не думаю, что, может быть, іншая Светлана Ціхановская, она апынулася в унікальнай сітуацыі ў 2020 годзе, калі перамагла на выбарах, беларусы галасавалі за яе, а потым пратэставалі на вуліцах, а потым яна стала і міжнародным сімвалам беларускага грамадства. Ну, каб усім стала відавочна, што грамадства не роўна рэжым. Таму, конечно, трэба берагчы усе і інстытуты, у тым ліку Святлану Ціхановскую, каб наш рух меў прадстаўніцтва. Але украінцы зрабілі выдатную працу ў пляне бяспекі, і калі б быў прылёт, калі б былі ракеты ці шахеды, якія там б'юць па чыгунцы ў гэтыя дні, ў гэтую ноч, то украінскі бок бы падрыхтаваўся. Яны ўжо падрыхтаваныя да такіх сітуацый, могуць спыніць цягнік, можна пачакаць. Цягнік жа не едзе там з аднолькавай хуткасцю. Яны падстройваюцца пад сітуацыю ў небе, і калі ёсць пагрозы, то гэтыя пагрозы нівелююцца. Я ўпэўнены, што ўсё было б добра, і украінскі бок дапамог бы выратаваць і Святлану Ціхановскую, і ўсю дэлегацыю, якой былі журналісты беларускія. Але ж я працягваю, калі нешта здарыцца ўсё ж такі са Святланай Георгіевнай, хто прыйдзе на яе месца? Тут пытанне, што вы разам ехалі ў гэтым цягніку, ніякай дыверсіфікацыі. І вы, і Пал Палыч, і Святлана. Хто? Ну, я думаю, што дай Боже, каб такое не здарылася. Дай Боже. Сама размова такая трошки жахлівая, але беларусаў хапае годных таленавітых людзей, каб працягнуць справу і несці сцяг беларускі. І не трымаецца ўсё толькі на пары асобах. Гэта трымаецца на сотнях ініцыятываў, тысячах лідараў, якія працягнулі гэтую беларускую справу, якую ўжо праз пакаленне многія людзі цягнуць. Таму не трэба тут казаць, што вот няма Ціхановскай, ўжо канец жыцця. Але Ціхановская сёння просто выключна важнае значэнне мае для ўсіх нас. І таму трэба яе берагчы як палітычную фігуру, як асобу. Лідарства, там нейкія фармальныя статусы, гэта ўсё можа мяняцца, безумоўна. Давайте вернемся до захадаў бяспекі. Мы зразумелі, што ўкраінскі бок падрыхтаваў добрыя пратаколы, бо ён разумее, як працаваць з цягнікамі, з чыгункай. Але спадарня Святлана вярталася ўсё ж на аўта, я так разумею, на машыне вярталася, а ехалі туды на чыгункі. Таксама быў мараторый на публікацыі. Нельга было ні журналістам, ні вам з дэлегацыі пісаць, казаць, дзе вы знаходзіцеся, і нават у той жа дзень нельзя было ці праз некалькі гадзінаў. Якія яшчэ захады бяспекі выкарыстоўваліся, каб не нашкодзіць ні украінскай уладзе і нашай дэлегацыі? І каб ніхто спінгаваць не змог, зразумела, таксама нумар тэлефону. Насамрэч і туды і назад перамяшчаліся на цягніку. Гэта ўжо на машыне па тэрыторыі Польшчы. Але звычайна цягнік — найбольш хуткі, эфектыўны, бяспечны транспарт, і калі едуць спецыяльныя дэлегацыі дзяржаўнага ўзроўня, тады арганізоўваецца спецыяльны цягнік, якога няма ў раскладзе, які
падстройваецца пад пытанне бяспекі, каб хутка даставіць лідараў у Кіеў ці ў той горад, куды яны едуць. Нельга публікаваць фотаздымкі ці інфармацыю з месца, пакуль мерапрыемства адбываецца. Таму што ёсць асобныя віды зброі, якія могуць хутка далятаць да пэўных аб'ектаў, плюс ўсё роўна нельга выключаць дыверсіі, правакацыі з боку расійскай агентуры. І таму, як правіла, толькі калі заканчваецца мерапрыемства, людзі перамяшчаюцца з аб'екта з пэўнай кропкі, толькі тады інфармацыя публікуецца. Частка мерапрыемства адбывалася ў падземных укрыццях. Напрыклад, там канферэнцыя, дзе Зеленскі пажартаваў пра Ціхановскую, яна, у прынцыпе, адбывалася пад зямлёй. Таму там больш бяспечна, у прынцыпе. І нават калі расейцы ведалі, што яна адбываецца, там будзе Ціхановская, то нават выкарыстанне зброі не гарантуе поспеху для Расіі. Ёсць патрабаванне рэагаваць на трывогу, таму што ёсць розныя віды атак, ёсць калі дроны ляцяць масава, невядома дзе яны прызямляцца, ёсць балістыка, якія ляцяць больш хутка і якія наносяць больш моцны ўрон. Ёсць па бяспецы фотаздымкі самае важнае, нельга публікаваць, якія дазваляюць лакалізаваць месца. І я ў цэлым паінструктаваў дэлегацыю, калі мы былі ў цягніку, каб слухаліся службу бяспекі, якая суправаджала нас увесь час, не адрываліся ад дэлегацыі, таму што пакуль ты ў дэлегацыі, пакуль ты побач, тады ёсць гарантыя, што цябе абароняць. Калі людзі пачынаюць разбягацца па сваіх справах, па-першае, это незручна для працы дэлегацыі, потым усіх сабраць, калі вялікая група людзей. А па-другое, і абараніць ці нешта падказаць. Дарэчы, я пачула ў сюжэце нашага журналіста, што Ахова і вось гэтая такая дэлегацыя працавала з тымі спецыялістамі, якія працавалі з брытанскім прынцам, якія ахоўвалі брытанскага прынца, так? Гэта было так? Адзін з агентаў, афіцэраў, якія працавалі ў Ахове, ён так распавядаў, што ахоўваў прынца, але ён дзясяткі іншых лідараў таксама ахоўваў. Проста я думаю, што прынц яму запомніўся асабліва моцна. Хай Святлана Ціхановская таксама. А вось беларуская прапаганда, напрыклад, пачала распавядаць адразу сваёй пастве, што Святлана Ціхановская ледзь амаль не навяла ракеты на Зеленскага. Ці правяралі вас на жучкі, чыпы, нешта такое? Не правяралі. Звычайна афіцыйныя дэлегацыі не правяраюць, таму што яны ўсе верыфікаваныя загадзя. Калі мы рухаемся, мы дасылаем загадзя інфармацыю, хто будзе перамяшчацца, і гэтая верыфікацыя адбываецца да ўезду ў Кіеў. Нас правяралі на радыяцыю пасля Чарнобыля. Вось гэта была праверка, калі табе датчыкамі мералі рукі, ногі, усе твоё адзенне, колькі ты на сабе гэтай радыяцыі з Чарнобыля і Прыпяці вывез. Але гэта была адзіная такая фізічная праверка. І на ўваходзе ў масавыя мерапрыемствы. Таксама ёсць праверка в аэропортах на метал, што ты праносіш. Канешне, там зброю нельга нікому насіць, і вельмі адчувальна ўкраінцы ставяцца там, дзе афіцыйныя дэлегацыі сустракаюцца, каб там не было ніякіх пагрозаў. Зразумела. А калі мы ўжо зачапілі беларускі бок, ці адсочвалі вы нейкую рэакцыю праўладных медыя, беларускіх, расейскіх медыя? Што там пісалі пра візіт Святланы Ціхановскай у Кіеў, як рэагавалі, што гэта было такое? Мабыць, там дзесьці Лукашенко... Я не бачыў, мабыць, Лукашенко дзень плакаў. Ляпнуў нешта. Не плакаў ён. Я думаю, што прапаганда і ўсе тыя боты тролі, яны былі ў шоку, таму што з беларускага боку яны маўчалі некалькі дзён, толькі потым выдалі ў эфірах 2 дні, так. ці расійскіх, ці беларускіх, там такія рэакцыі незграбныя, яны не ведалі, як рэагаваць. Метадычкі не былі падрыхтаваныя, былі здзіўленыя, ўражаныя, пакрыўджаныя. Лукашенко, напэўна, увогуле вырашыў адплакаць сваё і сышоў у цішыню на некалькі дзён. Але расійская масава разганяла тэму. У мяне стаяць нагадвалкі, калі згадваецца Беларусь, ці палітычныя нейкія падзеі ў расійскай прапагандзе. І там, у прынцыпе, за некалькі дзён было больш за 3000 публікацый, спрабуючы зняважыць візіт, зняважыць Зеленска, безумоўна, саму Святлану Ціхановскую, паказаць, што да нічога не вырашае, што там Ціхановская паехала прасіць грошай альбо прывезла котлет. Всю гэтую нізкапробную прапаганду яны спрабавалі закінуць, каб абясцэніць сам факт, тому што ім цяжка крыць. Это бачна для расейцаў і для Лукашэнкі, это параза вялікая, бо гэта паказвае аб'яднанне
беларускага грамадства і украінцаў, і ім трэба было гэта проста абясцэніць, што за гэта нічога не будзе. Але яны губляліся за тым пазітывам, які ішоў ад людзей у публічных чатах, у форумах, таму агульнае ўражанне вельмі пазітыўнае. І украінскі бок мне пісаў потым, што яны былі вельмі ўражаныя, як цёпла грамадства гэта ўспрымае, які шырокі водгук, колькі журналістаў на прэс-канферэнцыю сабралася. Яны сказалі, што мы гэтага не чакалі. Шчыра кажучы, я нават не ведаю, што больш для нас беларусаў, мабыць, для вас таксама больш цікава, больш важна сустрэча, напрыклад, з Трампам, ці сустрэча была б Ціхановскай з Зеленскім. Вось з Зеленскім я ўсё-такі ставлю на Нам усё Зеленскага. падабаецца, нам усё пасуе, мы любім, каб наша Вельмі лідарка важна, была паўсюль. бежна. Дарэчы, у Святланы быў выступ публічны таксама перад аўдыторыяй вялікай палітычнай у Кіеве. Ці адрозніваецца гэта, ці, я не ведаю, патрэбны быў у Кіеве там бронежылет, таксама дадатковая ахова, ну, у параўнанні з еўрапейскімі ці амерыканскімі візітамі, таму што гэта ваенная ўсё ж такі тэрыторыя. Там нам, безумоўна, не давалі. У прынцыпе, ведаеце, бяспекавыя пытанні трэба акуратна там у публічнай прасторы абмяркоўваць. Ясна, што ўся ахова, яна мае ўсе неабходныя сродкі для абароны, для бяспекі, і там бронекамізэлькі яны заўжды ў машынах падчас любога візіта. То бок гэта такая мера небяспекі, якая павінна быць на пагатове, калі сітуацыя будзе пагаршацца ці нейкая сітуацыя. І гэта не толькі ва ўкраіне, гэта паўсюль. Але у цэлым не было такой адчування пагрозы. Кіеў днём ён такі вельмі бяспечны. Но я зараз зноў, мне ўжо другі візіт за тыдзень ва ўкраіну. Я зараз у Адэсе на бяспекавым форуме. Выходжу на суд. І да, і тут, безумоўна, адрозніваецца, калі ты ездзіш з дзяржаўнай дэлегацыяй, як мы ездзілі з Святланай Ціхановскай. Іншая рэч, калі ты ездзіш індывідуальна, як удзельнік форуму. Бяспекі таксама шмат, і трошкі іншая спецыфіка, іншыя захады. І адна рэч, калі гэта дэлегацыя, і там усё арганізавана, іншая, калі індывідуальна, ты, безумоўна, больш часу траціш на бяспеку, але ў прынцыпе пагрозы тыя самыя. А давайте да рашэнняў, якія прынималі, мабыць, на сустрэчах з Зеленскім і ўрадам, а мабыць, пра тое, што зараз адбываецца ў Адзесе на гэтым форуме, мабыць, ёсць ужо нейкія сябры, нейкія кірункі працы, можа, нейкі сакрэт ужо можна распавесці. Ну, сакрэт на тое сакрэты, каб іх не распавядаць. Сяброў хапае. Сяброў хапае ва ўкраіне, хапае ўжо даўно хапала, і, в прынцыпе, вельмі ўсе былі рады, і тут на форуме ўсе падыходзілі і дзякавалі, сустрэўся тут вельмі ж вялікая амерыканская дэлегацыя і сенатараў, і дыпламатаў у Адэсе, ўсе рэспектавалі за гэты візіт, сказалі, што вельмі доўга чакалі гэтага візіту, ён проста будзе паказваць, што Украіна возьме на сябе большую роль у пытаннях Беларусі. Сустрэўся вот тут на форуме з некалькімі амерыканцамі з Тэхаса, які кажа, што я вось вывучыў беларускую мову па песнях Маргарыты Ляўчук. Жыве чалавек у Тэхасе, займаецца таксама вайсковай вытворчасцю, зброяй, але вось казаў, што ведаў Ляўчук. Іншы казаў, што па фільмах пабачыў нейкія фільмы ў Беларусі. Адзін кажа, што мне ў тиктоку трапляецца розныя амерыканцы, брытанцы, новазеландцы, якія ніяк не звязаныя з Беларусю вот тут, але ўсе ў пытаннях бяспекі. У іх ва ўсіх ёсць нешта, нейкая сувязь з Беларусю. І мне было так дзіўна, альбо адзін журналіст, вядома, падыходзіць і кажа, што ой, ведаеце, я Беларусю зацікавіўся толькі таму, што ў 2020 годзе пратэсты, пачаў сачыць за пратэстамі вашымі і вырашыў стаць журналістам. І пайшоў у прафесію, ён тут узнагароду атрымліваў. І я падумаў, ну вось бачыце, мы, беларусы, жывем, і мы не бачым, як мы ўплываем на ўвесь свет. Калі ў сваёй бурбалцы, табе здаецца, што это вот наша бурбалка, вот толькі мы чытаем. А тут палова планеты, хтосьці Ляўчук, хтосьці моўныя ролікі, нехта ў тиктоку ЧБ зацікавіўся. Это ўсё вельмі добрае ўражанне пакідае. Ну, наша задача зараз капіталізаваць палітычна вось гэтыя кантакты, каб людзі больш гаварылі пра Беларусь, каб пытанні беларусаў вырашаліся ва ўкраіне. І я спадзяюся, што мы вось неяк сістэмна пачнем з Яраславам Чарнагорам зараз працаваць у гэтай міжведамаснай групе, зробім нейкія рабочыя ініцыятывы па адукацыі, па культуры, па інфармацыйнай палітыцы паміж украінскім і беларускім грамадствам. Перадавайце прывітанне Алексею Гончаренко. Мне падаецца, самы галоўны украінец, які дбае пра Беларусі, ведае ўсё, што адбываецца ў тэрыторыі па-за межамі яе. А што на гэта ж ужо другі дзень зараз ідзе канферэнцыю ў Адэсе, так?
форум? Ну, яна ўжо закончылася. Закончылася. Учора вечарам. Мабыць, ёсць нейкія дамовы, рашэнні ўжо. Інсайты. Усё, давайте. Цэлы спіс розных прапановаў. Першы візіт, калі казаць у Кіеў, гэта хутчэй прамацванне прыярытэтаў, абазначэнне, што мы будзем рабіць далей. Мы ўжо сабраліся пасля Кіева з прадстаўнікамі беларускай экспертнай супольнасці і дамовіліся пра наступныя крокі. Каб студэнты, напрыклад, маглі прыязджаць в украінскія універсітэты, атрымліваць стыпендыі, каб спрасціць пытанне атрымання ВНЖ для студэнтаў ці для беларускага бізнесу, які мусіў пакінуць Украіну. Мы разумеем, што масава, пакуль ідзе вайна, людзі не паедуць, але трэба быць падрыхтаванымі. Мы дамовіліся пра універсітэцкія праграмы. Ёсць кафедра беларусістыкі, якую трэба аднаўляць у Кіеве, але таксама стварыць, магчыма, такія праграмы беларускія ў розных універсітэтах, пра супрадзенне рускаму міру, напрыклад, розныя пераклады ўзаемныя літаратурныя. Это такі грамадска-культурны кампанент, які можна ўжо цяпер пачаць рабіць. Ёсць ідэі, як мы можам тэму пасвяціць беларускіх добраахвотнікаў, іхняй ролі, таму што Пол Каліноўскага стаў такі сімвал беларускай барацьбы за свабоду Украіны і Беларусі, але таксама ішла размова, як неяк аб'яднаць, каб вырашаць пытанне добраахвотнікаў, каб іх зматываваць, таксама абазначыць іхнюю ролю ў украінскай барацьбе. Я нават не ведаю, тут вельмі шмат можна гэта абмяркоўваць, я ўвесь эфір Белсату займу. Істотнае пытанне па палітвязнях, бо Украіна прымала ўдзел в гэтым вызваленні палітвязняў, яна стала тэрыторыяй, на якую вывозілі палітвязню, вялікую колькасць. Мабыць, гэтае пытанне закраналася, ці гатовыя украінскі бок дапамагаць у прыняцці ці ў перамовах ці ў абменных аперацыях, бо таксама ёсць закладнікі украінскага паходжання, украінскія журналісты ў Беларусі. Закраналася, і мы над гэтым будзем працаваць, і знаходзіцца вялікая колькасць палітвязняў, асуджаных за падтрымку Украіны. Гэта і чыгуначныя партызаны, і гэта тыя, хто рабілі акты сабатажу, гэта і ўдзельнікі праекту «Беларускі гаюн», якіх масава саджаюць, гэта вайскоўцы, афіцэры, чыноўнікі, якія падтрымлівалі Украіну ад 22-го года пачынаючы. І Украіна, мы зараз абнаўляем гэты спіс асуджаных за Украіну, і, безумоўна, украінцы зацікаўленыя ў іх вызваленні. Праблема заўжды з боку Беларусі, што Беларусь не зацікаўленая вельмі часта ў абменах, у вызваленнях палітвязняў. Пакуль гэта чыста у Трампа атрымалася, менавіта таму, што Трамп гэты трэк адкрыць. Украіна гатовая дапамагаць у вывазе, як это было ў снежні, калі група 100 чалавек выязджала праз краіну. З гэтым пытанняў няма. Але ў тым, каб рабіць абмены, там вельмі шмат абмежаванняў. І першую чаргу гэта не жаданне Менску гэта рабіць. Але гаварылі таксама пра палонных. У нас жа ёсць беларускія ваяры, якія знаходзяцца ў палоне, лёс якіх невядомы, Клеш ці Тромблі. І нам таксама не трэба было пераконваць, што іх трэба вызваляць, таму што, аказваецца, людзі, якія займаюцца абменамі, некаторыя з іх ваявалі разам з гэтымі хлопцамі ў 22-м годзе. І яны кажуць, што мы самі зараз змагаемся, шукаем, на асабістым узроўні перажываем за іх лёс. Вельмі прыемна размаўляць з украінцамі, таму што ім не трэба нічога тлумачыць. Яны ўсё выдатна разумеюць. І логіку нашу, і каштоўнасці, і боль, і ведаюць усе назвы, імёны арганізацыі, Белпол, што робіць, пра пашпарт. Прыходзім у Верхоўную Раду, кіраўніцтва, яны першы пытаюцца, калі вы ўжо там масава пашпарты пачнеце выдаваць, ужо мы чакаем. Яны ведаюць, што ўжо ёсць там па паўтысячы чалавек яшчэ, але яны таксама пытаюцца, каб хутчэй яго легалізаваць. Дзякуй, Франак, усей камандзе за тое, што вы робіце. Дзякую украінскаму баку. Будзем чакаць, будзем глядзець, назіраць за наступнымі вашымі супрацамі, сустрэчамі. Гэта быў галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Дзякуй вялікі. А адзін з тых, каго мы таксама чакаем за кратаў, палітвязень Дзяніс Івашын. Гарадзенскі журналіст-расследавальнік. Ён разам з украінскай онлайн-супольнасцю публікаваў інфармацыю пра вайсковыя злачынствы беларускага і расійскага рэжымаў. Ягоная жонка Вольга чакае яго за кратаў ужо болей часу, чым яны былі разам. Глядзіце на рэпартаж раніцы.
насамрэч Дениса я не бачыла ўжо ад моманту ягонага захопу ў палон, як мы называем. Лічым, што ён у палоне. І гэта адбылося 12 сакавіка 2021 года. Ўжо больш за 5 гадоў таму. Мы недавно лічылі, што я больш чакаю яго, чым мы былі разам як сям'я. Денис зараз знаходзіцца ў жодзінскай турме, і яго перавялі туды літаральна праз пару месяцаў пасля таго, як пасля суда выправілі в калонію номер 15 в Могилёве. У турме яго мусілі трымаць 3 гады, і вось гэты тэрмін сканчваецца 18 чэрвеня гэтага года. Шчыра кажучы, мы вельмі баімся пераводу яго назад у калонію, таму што там яго збівалі, над ім здзекваліся, і ўвогуле, нават за тое, што ён размаўляе па-беларуску, яго там всяляк прыціскалі, спрабавалі там неяк зрабіць ягонае жыццё невыносным. З сабой я мала што магла ўзяць, толькі ягоны персцёнак, крыжык і медальён, якія нам павярнулі з гарадзенскай турмы, калі ўжо яго выправілі ў калонію. Денис мне піша кожны тыдзень. Дужа чакаю на добрыя ва ўсіх сэнсах навіны, у тым ліку і ад цябе. З Божай дапамогай, спадзяюся, яны будуць у хуткім часе. Памятаю, было некалькі момантаў, калі я ўгадвала тое, што ён там хацеў атрымаць ад мяне, яшчэ калі ён атрымліваў пасылкі ці перадачы. Ён штосьці мне пісаў пра тое, што я нават забывалася спытаць у лісце, а ён на наступны раз пісаў мне, я кажу, цудоўна, я гэта акурат хацела даведацца. Шчыра віншую цябе з калядамі і Новым годам. Гэта цудоўны і дзівосны час, калі моц нашых малітваў, як мне падаецца, значна большая. Я веру, што пан Бог іх чуе і абавязкова дапаможа нашай з табой сям'і. Чакаем усіх, чакаем Дениса і ўсіх астатніх палітвязняў. Абавязкова, а з намі Яраслаў цэлы тыдзень ён капаў, прасеіваў, адбіраў, сартаваў. Капаўся. Больш капаў, так? Соседкі зараз. Да, все так. Ведаеце, з чаго пачнем? Вось вы размаўлялі са спадаром Франакам Вячоркай, што, які таксама знаходіцца са Святланай Ціханаўскай ва ўкраіне, шмат пытанняў задавалі, якія пытанні вырашаюцца, але я прынёс, можа, ці не галоўнае, але таксама адно з тых пытанняў, якое ўрэшце вырашылася. Што адбылося? Вось зараз, калі ласка, пакажыце нам першае відэа. Вось такі з'явіўся трэц. Тэкст вымаўляў: Святлана Георгіевна, разумею, у вас там шмат працы, але вось, можа, вы там у Киеве забярэце мой дыплом і атэстат і неяк там прывязеце мне. І што адказала Святлана Ціханаўская? Напісала ў асабоўку. Мне ж спадабалася там вось камент: так і знала, што трэба было мівіну з куркаю. Усе мы людзі, ведаеце, гэта вось такая асаблівасць эміграцыі, калі ў цябе ў стужцы Інстаграма там з'яўляецца: можа, хто едзе, Варшава, Мінск, Тбілісі, Вільнюс, перадайце. Наступны раз вітамінкі попросім Святлану Георгіевну прывезці. У Штаты, Святлана Георгіевна, калі ў Штаты паедзеце, абавязкова... Новый айфон ты павінен. Там танней ён. Гэта ўсё жарцікі, але мне вельмі падабаецца, як у Святлана Ціханаўская, якая яна актыўная ў трэці, якая яна там амбасадарка жартаў. Про гэта таксама пагаворым. Увогуле, трэц, сёння будзем шмат пра яго гаварыць. Вось я нават падрыхтаваў вам невялічкі квіз. Вось мы з Денисом любім размаўляць пра трэц беларускі. Я зараз зачытаю трэц, вы паспрабуйце адгадаць, хто аўтар. Тэкст такі: сегодня довольно прохладно и временами дождливо, но когда это останавливало меня куда-то идти. Вось такі тэкст, і гэты пост, калі я яго бачыў, ён набраў 6000 лайкаў, шмат... Вот Сергей, не Сергей, я не памятаю. Ігор, калі... Мы можем зараз побачыць гэты трэц. Які заўсёды кудысьці. 6000 лайкаў, і ведаеце, такія каментары: срочный сбор, Игорь опять куда-то пошел. Вось такие яшчэ: ура, застал наконец-то пост Игоря до того, как он снова наберет 1000 лайков. Ай-яй-яй, гэта было цікава. Зорка. Так, была цікавая гісторыя з Ігорем. Легенда, сапраўды легенда, просто топовы чел. Але давайте далей будзем гартаць вось гэтыя старонкі трэца. Вось такі вось
Але добра, давайте відэа паглядзім зараз. Ну, каб скончыць такім пазітывам, я казаў класік, што застанецца, калі скончыцца ўсё. І вось паглядзім відэа. О, так. Легендарный ролик. Я нават не зразумеў, ці убачылі вы, там дождж ідзе. Дождь, ідзе, ён это яе кіно. дачакаўся, а яна прыйшла таксама мокрая і таксама... Ох, это так, кіно. Не, ну, Романтычнае кіно. Чвэрць мільёна лайкаў там Хтосьці падаецца, засняў, столькі. паспеў засняць з транспарту. Я яшчэ бачыла каментары, прыйшлі ў гэты відос маці гэтых дзяцей. Пісалі, гэта моя дачка, гэта мой сын. Ой, такая пяшчота, такая пяшчота. Добра. Я нават подумала, што можа гэта рэкламная інтэграцыя, а не. Не, ну там з аўтобусу, з аўтобуса нехта Дзякуй засняў. вялікі, Яраслаў. Чакаем ад цябе яшчэ таксама і трэцаў, і каментароў. Дарэчы, пішыце каментары, калі ласачка. Пытанне сённяшняга дня. Ці на вашай сям'і адбіўся рост коштаў у Беларусі і ад чаго вам даводзіцца адмаўляцца, дзе што купляеце, ці не купляеце, ці замаўляеце? Так, і мы не проста так вас пра гэта пытаем, літаральна праз некалькі хвілінаў мы разам з нашым госцем высветлім, адкуль у Беларусі вялікая папулярнасць тых самых расійскіх маркетплейсаў з таннымі кітайскімі таварамі, і не пераключайце. Ну а пакуль мы працягнем гісторыю палітвязня Дзяніса Івашына. Давно уже позбавлены посылок. И адзінае, што у нас ёсць гэта там на паўгады 2 кілаграмы нейкай там пасылкі паштовай мы можам перадаць. Адзіны спосаб камунікацыі гэта фактычна лісты. Я зараз знаходжусь не ў Беларусі, таму, канешне ж, сама дасылаць гэтыя лісты не магу, яны проста не дойдуць да турмы. Ну, всякімі рознымі спосабамі доставляем все ж таки, ён атрымлівае мои лісты. Насамрэч Дзяніса пасадзілі за тое, што ён журналіст, за то, што ён вельмі добра рабіў сваю працу. Большасць сваіх расследаванняў ён правёў у якасці валантэра міжнароднай выведвальнай супольнасці «Інформнапалм». Спачатку ягоныя артыкулы з'яўляліся фактычна на сайце гэтай арганізацыі, арганізацыі, умоўна кажучы, там, валантэрства. Пазней ўжо і «Новы час» друкаваў ягоныя артыкулы. Шукаў інфармацыю ў СІНТ пра тых беркутаўцаў і кожнага знайшоў. Хіба што чалавек 8 дакладна ён знайшоў у Беларусі, чалавекі 3 ў Расіі, ну і пра ўсіх іх напісаў, і менавіта перад самым затрыманнем ён напісаў пра іх, выдаў 3 часткі, ну 4-ю не паспеў. Я ўжо даўно перастала марыць пра тое, што яго вызваляць вось сёння, зараз ці заўтра. Калі там чакаецца нейкі чарговы этап вызвалення, я проста прымушаю сябе не думаць, што Дзяніс будзе ў спісах, бо расчароўвацца кожны раз яшчэ горш. Таму проста чакаю і раблю, што могу. Украінскі бок, это, канешне, найбольш перспектыўна, і нават сам Дзяніс меркаваў, што, можа быць, атрымаецца, паскольку ён мае статус замежнага украінца, фактычна гэта прыступка да атрымання грамадзянства. Мы звярталіся неаднакратна і, в прынцыпе, коордынацыйны штаб, які заняты гэтым абменам палонных, і офіс прэзідэнта спрабавалі таксама звярнуцца. Ну, пакуль, кажу, ніякіх вынікаў гэта не дало, але не факт, што не дасць заўтра. Спадзяванне ёсць, заўсёды ёсць надзея. Даволі часта задавалі пытанне, як я трымаюся і гэтак далей. І шчыра кажучы, я не ведаю. Ну, банальна казаць, што гэта каханне, напэўна, так і ёсць. Што ж яшчэ можа трымаць? Мы маем яшчэ такую хвіліну малітвы супольнай. У пэўны момант кожны дзень мы молімся з ім малітвай, нібыта там трымаем аднаго за руку.
А з намі ўжо Ірына Новік, а значыць, зараз мы зноў паглыбімся ў спрадвечную беларускую гісторыю, магію, традыцыю. Гэта магія, гэта магія. Ну, як ти думаєш, Бульба уже, на віровочці? уже магія почалася, для чого нам потрібна бульба на віровочці? Хто має які-небудь ідеї? Ну, не Що ведаю. гэта будзе? У слоік... Нет, ты не адгадаеш, бо гэта будзе павук. Гэта будзе павук, вось Бульбяны такі павук? незвычайны, бульбацэнтрычны, я б сказала, павук гэта будзе. І Бульбацэнтрычны. Нормально? І для гэтага нам патрэбныя будуць вось каласкі, вось такія вось прыгожыя паперкі каляровыя. І зараз я табе пакажу, як такога павука рабіць. А мне здаецца, гэты павук проста правобраз усіх нашых павукоў. І такія рабілі ў маім любімым Клецкім раёне ў прыватнасці. Бяры, калі ласка, каласочкі. Вось, і вось так праколвай паперачкі, надзявай іх як пацеркі на каласкі. Ружовыя абавязкова? Любыя. Бач, якія ўсе каляровыя. Вот любыя, якія табе падабаюцца, адзявай вось так вот каласочкі хуценька. І гэты павучок, которага мы зараз робім, ён будзе такі, як сонейка. Вось, Ой, я жыву з такім павучком. Ах ты, Яна як боже мой. сонейка, таксама, але ж павучок дзесьці унутры. Такі павучок. Ага. Супер. Гэта вельмі добра. Значыць, ты ўсё ведаеш пра павучкоў і разумееш, якія... Давай уже на наступны. Што ж ты уже тут на одну ўсё? Так, Колькі трэба? Колькі? Шмат промняў у сонейка. Мінімум 8 лапак у павукоў, таму давай. Адзяваем іх, адзяваем. Даю. Там, дзе каласочкі, там, дзе... Я зламаў нешта. Ну, возьми новую, калі зламаў, не бяды, у нас на ўсё хопіць. І далей мы з табой што будзем рабіць? Вось я трымаю на вяровачцы нашу бульбіну. І зараз наша задачка у гэты вось сонечны дыск уставіць саламінкі з упрыгожваннямі. Гэта бульбяное сонейка. Так, гэта такі, кажуць, што павукі, гэта наш беларускі космас. Давай сюды. І бачыш, у нас космос такі бульбацэнтрычны. Я неяк... Представляй, гэта вараная бульбачка. Нейкая вуду так, тут прысутнічае, не? Ну, вуду гэта ж... Не, гэта не вуду. Бо вуду это ж можа там на... Як-то там... На што-небудзь злое, Гэта нешта... А ў нас добрае. У нас толькі добрае. У нас няма чорнай магіі зусім. Прынамсі, мы пра гэта не будзем расказваць па телевізору. Магло быць нейкае адно бульбяное боўдзіла, трэба было б і пад вуду. Давай. Мы, ну, калі-небудзь, у спецыяльным выпуску мы пакажам што-небудзь такое, вось дзе-небудзь пад купальне якое-небудзь, але пакуль мы робім проста нашая сонейка. Вось, давай, я буду проста каласкі так уставляць, а ты упрыгожаныя, добра? Розныя могуць быць на нашым павучку. І вось наша гэтая сонейка будзе вісець у хаце у нас, дзе-небудзь над сталом, ці ў чырвоным куце, ці можа быць над калыскаю, дзе дзеткі спяць. І павучок гэты будзе асвятляць сваёю вось жыццядайнаю сілаю усю нашу прастору жыццёвую. Так. Ты бач, які ты майстар народны? Ну. Я яшчэ той майстар народны. Ну, так я ж бачу. Гэтыя ручкі, яны... Ага. Хочеш ти потримати? Ну, давай, потримай. Ти зараз, я трошки поніжу паперочки. Ось, бач, який пригожий павук у нас. Бач, як моя сонейка одразу встає, одразу розпогодилася і на вулиці. Ось, апошнє пару промників. Давай, от зараз уже я їх упригожила. Дякую, великий. І ви так само собі зробіть такого сонячного, бульбацентричного, білоруського павука. І хай наш космос буде тільки ось таким ярким і кольоровим. Бульбацентричный паук от Ирины. Ира, чакаем тебе у нас. Ой, дякую, великий, наступных эфирах раніцы. Но мы переходим до ценаў. Улады Беларусі постановили приручить российский маркетплейс, называется Wildberries, так. І змусілі ўласнікаў стварыць на ім секцыю беларускіх тавараў. Дагэтуль улады ўжо прыручалі імпарт, рэгулявалі сэканды, інтэрнэт-гандаль і нават закрывалі прыватныя маркетплейсы. Усё дзеля таго, каб беларусы пакідалі грошы ўнутры краіны і пажадана дзяржаве. Чаму ж гэта не атрымліваецца? Чаму гэта не працуе? Глядзіце зараз у сюжэце. А мы застаёмся з павуком.
У Беларусі даўно і метадычна змагаюцца за ўнутраны рынок. Спачатку ўводзілі квоты на імпарт, потым пачалі ціснуць індывідуальных прадпрымальнікаў. Напрыклад, у пачатку года ім забаранілі перапрадаваць чужыя тавары, браліся за секонд-хенды. Але галоўную пагрозу для айчынакавытворцы стаў маштабны інтэрнэт-гандаль. Забараніць ці выціснуць гіганцкія расійскія маркетплейсы немагчыма, таму дзяржава вырашыла іх жорстка зарэгуляваць. У гэтым месяцы Марх афіцыйна прызнаў Wildberries і Озон дамінантамі на рынку, узяўшы пад кантроль іх тарыфы і камісіі. Доля інтэрнэт-гандлю ў Беларусі імкліва расце і ўжо набліжаецца да 12% ад агульнага раздробнага тавараабароту, але купляюць там зусім не беларускае. Паводле звестак Белстату, у 2025 годзе доля айчынных тавараў у раздробным продажы упала да 54,4%. За апошнія 10 гадоў яна абвалілася амаль на 15%. У сегменце прамтавараў сітуацыя для дзяржавы наогул катастрафічная. Толькі 34,9% прададзенай прадукцыі зроблена ў Беларусі. На маркетплейсах людзі масава скупляюць таннае адзенне, тэхніку і дробязі з Кітаю, Узбекістану і Расіі. Мясцовы лёгпрам і вытворцы проста не вытрымліваюць канкурэнцыі ні ў цане, ні ў маркетынгу. Разам з тым, айчынныя праекты сёння не здольныя стаць паўнавартаснай заменай расійскім гігантам праз розніцу ў бізнес-мадэлях. Онлайнер працуе як агрэгатар і медыа. Ён збірае прапановы ад розных крамаў, але не мае ўласнай глобальнай лагістыкі і сістэмы пунктаў выдачы ў кожным двары, як у Wildberries. Куфар – гэта найбуйнейшая дошка абвестак, сервіс, які сфокусаваны на гандлі ад чалавека да чалавека і рынку ўжываных рэчаў. Яны займаюць свае нішы, але цягацца ў аб'ёмах продажу танных імпартных прамтавараў з Wildberries і Озоном не могуць. Замест таго, каб проста ствараць канкурэнтнае асяроддзе, улады выкарыстоўваюць адміністрацыйны рэсурс і метады прымусу. Нацбанк наўпрост рэкамендаваў камерцыйным банкам абмежаваць выдачу спажывецкіх пазык на куплю імпартных тавараў. Марх патрабуе ад гандлёвых сетак і маркетплейсаў выконваць планы і штучна давесці долю айчынных прамтавараў да 38%. Wildberries не проста ўнеслі ў жорсткі рэестр Марх. Для іх у Вялікім Камені дабудоўваюць гіганцкі лагістычны хаб на 140 тысяч квадратных метраў. Узамен ад расійскай пляцоўкі патрабуюць укараняць праграмы прасоўвання менавіта для беларускіх дзяржпрадпрыемстваў і бясплатна вучыць іх інтэрнэт-гандлю. У выніку беларусаў спрабуюць прымусіць купляць сваё праз скарачэнне таннай альтэрнатывы, кантроль над інтэрнэт-паліцамі і ручное кіраванне алгарытмамі маркетплейсаў. Беларусы вельмі любяць сваё, але купляюць імпартнае. Гэты фенамен мы абмяркуем са Змітром Завадскім, стваральнікам беларускага маркетплейса «Здаровага чалавека». Называецца гэты маркетплейс «Камароўка». Мы ўжо калісьці абмяркоўвалі гэта. Змітр, вітаю. Прывітанне, Каця. Вітаем вас. Мы ўжо сустракаліся з вамі ў эфіры «Раніцы» з Белсатам каля года, мне падаецца, таму. Вы тады толькі запускалі камароўка.ком, і вы задумвалі камароўку як беларускую альтэрнатыву вялікім маркетплейсам. Што зараз чуваць пра камароўка.ком, як у вас справы? Распавядзіце, калі ласка. Ну, на сённяшні дзень, вось за гэты год пасля нашага старту мы сталі, ў прынцыпе, вядучай кропкай інтэрнэт-гандлю беларусаў за межамі Беларусі. То бок, вось такое у нас сёння становішча, і мы актыўна спрабуем развівацца, вось, прынамсі, тут, у эміграцыі. На сёння у нас там 800 тавараў, некалькі дзесяткаў прадаўцоў, і з часам кожны дзень, у прынцыпе, асартымент наш пашыраецца. У бліжэйшы месяц я ўжо бачу там чаргу, некалькі соцень тавараў таксама будуць дадавацца. Такое у нас зараз становішча. Слухайце, а ўвогуле, ці патрэбны беларусам іншыя маркетплейсы? Ну, ёсць жа ўсе гэтыя Алиэкспрэс, Тэму, танныя кітайскія, Wildberries. У асноўным беларусы выкарыстоўваюць расійскія Озон і Wildberries, Ламода яшчэ. А да Тэму і Алиэкспрэс зараз вельмі цяжка дасягнуць беларусам з Беларусі. Маеш на ўвазе, з Беларусі, так. Дык пытанне так.
Атрымліваецца, тут у вас быў вельмі добры сюжэт, які прыкладна выдатна паказвае рэчаіснасць у Беларусі, таму што там дамінуюць, безумоўна, расійскія маркетплейсы, Wildberries і Озон пераважна. Wildberries нават, здаецца, там да 90% людзей, якія, ў прынцыпе, куплялі што-небудзь онлайн, выкарыстоўвалі і Wildberries. То бок гэта, лічыце, усе беларусы карыстаюцца вельмі масава. Ну і гэта ж вынік такой дзяржаўнай палітыкі, якая убудоўвае Беларусь у інфраструктуру, эканоміку расійскую. І таму паралельна вынішчаючы ўсё нацыянальнае, аслабляючы беларускую мову, культуру, зачыняючы розныя незалежныя ініцыятывы, безумоўна, нас гэта ўсё штурхае ў расійскі бок, і пры гэтым, калі ўлады яшчэ чакаюць нейкай такой лаяльнасці і заклікаюць падтрымліваць сваё, ну, то гэта, канешне, гучыць непераканаўча. Такая у нас там рэчаіснасць. Тым не менш, у гэтым спісе Марх, пра які зараз мы чулі ў сюжэце, не толькі 2 расійскія маркетплейсы, і яны, магчыма, таму пачалі іх мацней абмяжоўваць, бо яны стварылі зараз сваю платформу на базе Белпошты, дзе яны актыўна спрабуюць далучаць прадаўцоў, беларускія тавары там пераважна, безумоўна, размяшчаюцца. Я перад сюжэтам паглядзеў таксама іх статыстыку, там, на жаль, сітуацыя прыкладна такая, як і ў нас на Камароўцы, але ў нас на Камароўцы нават там няма 10 000 фінансавання, а яны, я ведаю, атрымалі там больш за 1 мільён, у іх там агромністая каманда, 1000 людзей штат, але, на жаль, у іх там пакуль не атрымліваецца. Ну і, канешне, гэта яшчэ звязана з тым, што з расійскімі гігантамі там канкураваць амаль немагчыма, таму што ў іх ясна, якія фінансавыя магчымасці, лагістычныя, зручны інтэрфейс. Увогуле дзяржаўная падтрымка, зразумела. Да, людзі купляюць на расійскіх маркетплейсах не таму, што яны там любяць Расію, скажем так, а таму, што прапаноўваюцца больш танныя альтэрнатывы, там зніжкі ўвесь час, ведаеце, і для людзей гэта даволі зручна, важна, лагістычна, зручна, калі ў цябе ў суседнім доме ёсць пункт выдачы і гэтак далей. Дарэчы, пра кошты. Давайте гэта абмяркуем, паглядзім, у нас ёсць сюжэт параўнання коштаў на расійскім маркетплейсе, на дасяжным у Беларусі, таксама на беларускім, бо, вось вы сказалі, калі тавар таннейшы, гэта сапраўды стымулюе купляць. Давайте паглядзім матэрыялы, пасля абмяркуем. Можам пракаментаваць адразу, мне падаецца, так, без гуку. Так, ровары... Беларуская веламота на 40% даражэй за Wildberries, мне падаецца. Абутак. Гэта скураныя боты на 30% даражэй у Беларусі за Wildberries. Это Wildberries, так, на беларускім. І электроніка таксама даражэй. Нашы гледачы пабачылі лепей за нас кошты, бо мы ўсё ж такі глядзім на нашага госціка. Давайте абмяркуем. Вы яшчэ таксама параўноўвалі і Wildberries, і Озон, калі рыхтаваліся запускаць Камароўку. Як паказвае ваш досвед? Ці грае кошт тавара галоўную ролю для таго, каб абраць, дзе купляць тавар? Ну, як паказвае ўсё ж такі статыстыка і практыка менавіта цяперашняй унутры Беларусі, то, безумоўна, уплывае і даволі значна на гэты выбар. Вы самі добра заўважылі на прыкладзе тых же самых ровараў і іншых тавараў. Ясна, што людзі больш арыентуюцца там, дзе кошты ніжэйшыя, якасць лепшая. З іншага боку, канешне, я думаю, з гэтым таксама можна было працаваць, таму што даволі шмат катэгорый тавараў беларускіх, якія сапраўды добрай якасці. Плюс, скажем так, агулам выбудоўваць нацыянальную палітыку такім чынам,
калі людзі вельмі любяць, паважаюць сваё, падтрымліваюць сваё. Вось як гэта ў нас, дарэчы, на камароўцы, да? Вот, скажем, сярэдні чек там у Wildberries і Озон каля 15-20 еўра, так? Вот у нас на камароўцы ён там 85 еўра ў гэтым годзе, так? То бок у нас людзі гатовыя плаціць, у прынцыпе, даражэй, калі ёсць пэўная за гэтым каштоўнасць, калі людзі разумеюць важнасць гэтага і не бутафорскую, вось гэта як там улады спрабуюць гэта зацягваць людзей у спробы падтрымліваць нешта сваё, але калі людзі сапраўды бачаць нешта важнае для Беларусі, нешта, што падтрымлівае нацыянальнае, падтрымлівае прадаўцоў. Ну, тут важно добавить, вельмі істотна дадаць. Я так разумею, што ўсё ж таки на камароўцы купляюць з-за-межжа беларусы. Давайте казаць камароўка і камароўка.ком. Гэта каб не блытацца, калі ласачка, бо я ўжо некалькі разоў. Добре. На портале, на маркетплейсе камароўка.ком ўсё ж больш купляюць беларусы, якія ў замежжы, а на порталах Wildberries і Озон купляюць больш беларусы ўнутры краіны. Да, безумоўна, ясна, што людзі тут на захадзе і больш сабе могуць дазволіць, чым людзі ўнутры Беларусі. Гэта таксама сапраўды так. Мы вельмі хацелі таксама быць звязаныя больш актыўна з беларускімі прадаўцамі і пакупнікамі, ну, але цяпер такая сітуацыя, што і санкцыйная палітыка абмяжоўвае, напрыклад, нам магчымасці выплаты прадаўцам у Беларусь немагчыма. То бок вот нават вот можна скарыстацца магчымасцю і запрасіць беларускіх прадаўцоў як-небудзь ствараць нейкія філіалы прадстаўнікоў тут у Еўропе і праз іх прадаваць беларускія тавары, таму што тут, у прынцыпе, таксама ёсць такія магчымасці. Але вот наўпрост... дарэчы, вось давайте пра гэта. Напрыклад, у фірмы Конте я бачыла, ёсць прадстаўнікі ў Еўропе. Ці можа камароўка, напрыклад, гэтыя... Камароўка.ком. Ці можа браць на рэалізацыю вось гэтыя тавары, бо беларускія любяць тавары... Камінтэрн, Конте, што яшчэ ў нас ёсць? Ну, Мелавіца. Мелавіца, Світанак. Яны могуць прыйсці на камароўку.ком? Да, ну, мы, канешне, могуць, але мы, у прынцыпе, зрабілі некаторыя абмежаванні. Мы у першую чаргу чакаем ці прыватныя кампаніі, то бок не звязаныя так наўпрост ужо з рэжымам Лукашэнкі, ці падсанкцыйныя кампаніі, безумоўна, мы не прымаем. Але прыватныя кампаніі ці нават дзяржаўныя кампаніі, якія выкарыстоўваюць на сваіх таварах беларускую мову, там у інструкцыях ці дзе-небудзь падтрымліваюць, то гэта бы, безумоўна, таксама вітаем, і іх тавары будзем вельмі рады бачыць. То бок, калі Марк Фармель, Конте зробяць свае сайты, прадукцыю на беларускай мове, у іх ёсць шанец трапіць куды? На маркетплейс камароўка.ком. Каб Дзяніс спадабалася, так? Да, больш за тое, не, што датычна Марк Фармель, гэта прыватнае прадпрыемства, іх мы будзем рады бачыць і без беларускай мовы. Мы таксама. Больш, што яны і так выдатна заўважаны ўжо на ніве беларушчыны не першы год, так што... Дзякую вам, дзякую ім, і спадзяемся, будзе магчымасць купляць усё любімае, сапраўды любімае беларускае на вашым маркетплейсе. З намі быў Зміцер Завадскі, стваральнік маркетплейсу здаровага беларуса камароўка.ком, як любіць сказаць Дзяніс, а мы ідзем да нашага Ярослава Пісарэнкі. Ярослав, вітаем. Зноў вітаем вас. Мы ідзем, так? Канешне, хадземце да мяне. І вось, ведаеце, каб тэму камароўкі.ком працягнуць, вядучы Белсата, які таксама вядомы, як нічога сабе такі рыбак напісаў. Зайшоў зараз, ну, размову пра Валера Русецка там. Руселік, прабачце. Зайшоў зараз на камароўку.ком, нічога для рыбалкі, скандал. Ну, таму ёсць... скандаль. А Руселік вядомы шкандаліст. Пачакайце. Рыбак-шкандаліст. Спадар Валер, попыт фармуе прапанову. Калі вы напішаце зараз, што вось вам... Як я не ведаю нават, як гаджет... Мармышка. Мармышка. Так усё, жарты. Хопіць жарты. Давай каментары. А ты зараз разумееш, як буду себе называць? Што
Окей. А вы умеете гук робить мармышкой? Все, Пасля эфіру аб гэта абмяркуем абавязкова. Што Скажы пішуць у нешта. каментарах? Падаражэнне адчуваецца даволі істотна. Якасць адзення падае. Далей. Цікава, што ў краме беларускага льна на адзенні біркі зроблена ў Казахстане. Гэта лянок, крама лянок. Да, на Можа. праспекте. На праспекце, так. Далей такое. Я наогул ненавіджу крамы. Там тварог абестлушчаны, а я не. Горошак малады, а я не. Гародніна свежая, а я не. Алівы з Грэцыі, а я не. Вельмі добра. Да. Гэта па тэме нашай наступнай госці распавядь. Там таксама не абяслушчаныя тэма. А наогул, каб вам не здавалася, што кошты кусаюцца, проста уявіце, што заўтра будзе яшчэ горш. Вот, гэта беларуская прымаўка. Ну, Да. Далей до канкрэтыкі перайшлі. Проездной на месяц в электричке подорожал. 3 остановки стоили 25 рублей, а теперь 31 рубль. На 6 Рублей? рублей. копеек. Это проездной. Это проездной. А, проездной, я думала. 10 евро. Ну да, и это 3 остановки. Ага, Обалдеть. Далей, ну мне просто вельмі сподобалося, як такому аматару каламбураў. Не часто хаджу ў маркетплейсы, але калі б ён называўся Wild Beer Yes, я там регулярным быў наведвальнікам. Разумеем вас, разумеем, спадар. Далей. Так, яшчэ, дарэчы, цікавая такая думка. Маркетплейсы — гэта выратаванне для невялікіх райцэнтраў і наваколля. Вось, ведаеце, я не ведаю чаму, але на мяне так вельмі таргетуецца ў стужцы Інстаграма. Там прадаецца нейкая Нядвіга, там 60 кіламетраў ад Мінска, і там просто паказваюць нейкае, ну там село, не ведаю, 10 двароў, але пункт выдачы Wildberries абавязкова там ёсць. Таму гэта таксама, вось гэтая дасяжнасць, і Wildberries гэта ж не дзяржаўнае прадпрыемства. Мы пабудуем тут, а чалавек бярэ гэтую франшызу, там ці нейкі бізнес, і ён робіць для свайго мястэчка вось гэтую. Я бачыла, як прыносяць нейкія піражкі, нейкія там цукерачкі тым, хто працуе ў пункце выдачы, бо гэта ты ж нам дапамагаеш, так, ты нам дапамагаеш вось атрымліваць гэтыя тавары. А для бабуль, дзедулек, які нікуды не могуць выйсці. Дзякуй вялікі за ваши каментары. Яшчэ пішыце, калі ласка, адказы. Ставце падабайкі. Вось, ну, не ставіце нам уже падабайкі, ставце Ярославу. Ну, што вы? Кіньце грошак, кіньце один грошак. Цікава, не дзеля грошыкаў, а дзеля цікавосткі, эксперыменту. Кіньце грошак. Ну, заўсёды прыемна. А там $1. А мы ідзем далей. Ад заўтрашняга дня крэдыты ў беларускіх рублях стануць танней, але банкі абмяжуюць колькасць пластыкавых картак у адныя рукі. Камунальныя тарыфы вырастуць, а Белавія запусціць новыя рэйсы. Што гэта? Гэта Беларусь будучыня? Куды? Пра новыя кошты, тарыфы і правілы забароны глядзіце відэа. 1 чэрвеня прынясе беларусам шэраг важных зменаў. Нацбанк зніжае стаўку рэфінансавання з 9,75% до 9,25%. Гэта павінна зрабіць крэдыты крыху больш даступнымі для насельніцтва і бізнесу. Аднак адначасова знізяцца і адсоткі па рублёвых укладах. Заробкі на дэпазітах стануць меншыя, бо рэгулятар таксама знізіў разліковыя велічыні стандартнай рызыкі для банкаў. У абароце з'явіцца абноўленая банкнота наміналам 200 рублёў. На ёй замест подпісу Пятра Пракаповіча будзе подпіс цяперашняга главы Нацбанку Романа Галоўчынкі, а год выпуску зменяцца на 2026. Таксама на купюры падпісалі будынак Магілёўскага мастацкага музею, пашырылі ахоўную нітку і пакрылі паперу лакам дзеля даўгавечнасці. Старыя грошы ўзору 2009 года застануцца сапраўднымі. 1 чэрвеня апошні дзень для выплаты падаткаў тымі грамадзянамі, хто самастойна дэклараваў даходы за мінулы год. Заробкі за мяжы, продаж другой кватэры ці аўто. За спазненне пагражае штраф да 15% ад сумы падатку. А калі падатковая палічыць нявыплату наўмыснай, спагнанне вырасце да 40%. Беларусбанк уводзіць жорсткія ліміты дзеля барацьбы з махлярствам, якія абмяжоўваюць і саміх кліентаў. Адна картка аднаго тыпу ў адны рукі. Нельга мець пластык і віртуалку адначасова. Перавыпуск картак дазволены не раней, як за 3 месяцы да канца тэрміну дзеяння існай карткі. Уводзяцца строгія сотневыя абмежаванні на плацяжы ў бок казіно і букмекераў. Месячныя ліміты на аперацыі за мяжою да 89 тысячаў рублёў для фізічных асобаў. Лета пачнецца з традыцыйнага павелічэння коштаў у жыроўках.
тарыфы на ацяпленне і гарачую ваду вырастуць на 7,3%. Столькі ж дабавіць у цане і электрычнасць для абагрэву жылля. Пры гэтым у Менску і іншых гарадах стартуе чэрвеньскі этап планавага адключэння гарачай вады. Рыхтуйце рондлі і тазікі. І навіна для тых, хто плануе вандроўкі ва ўмовах, калі цяжка трапіць у Еўропу. З 24 чэрвеня Белавія запускае рэгулярныя рэйсы ва Уфу а 350 рублёў у адзін бок. А сярэдзіны месяца расійскі аэрафлот пачне вазіць беларусаў наўпрост у Чебаксары. Сябры, раніца з Белсатам па-ранейшаму эфіры, 10 гадзіна у Беларусі, это значыць у Гомлі, у Бярэсці, у Рэчцы, у Кавянцы, у Воршы, у Клімавічах, у Крычаве, у Клічаве, а дзе яшчэ ў Воеве, у Шчучыншчыне, а па ўсёй Беларусі. Гэта раніца з Белсатам, і мы, Кацярына Раецкая, Дзяніс Дудзінскі працягвае. Вось настрой нейкі ўжо атрымліваецца. Амаль летні, или пасля вясновы, не ведаю. Пішыце, калі ласка, у каментарах нам добрыя словы, ці нядобрыя, таксама пішыце. І ставце падабайкі, калі у вас ёсць. Вось гэта націснуць суперхайп. Захайпіць відэа, калі ласка, захайпіце відэа. Калі вы... Нешта міленіальскі сленг? Так, ўсё цісніце, калі ласка. Літаральна праз некалькі хвілінаў. Ну, калі ласка, кажы. У нас у студіі будзе доктарка з рэальнымі, медычна абгрунтаванымі, дзейснымі парадамі, як схуднець ды трымаць вагу, нягледзячы на ўсе спакусы гэтага лета. Таму не пераключайцеся, а пакуль добрыя навіны з усяго свету. Кітай паскорыць стварэнне інфраструктуры для навучання робатаў з інтэграваным штучным інтэлектам. Як заявілі 22 траўня ў Пекіне, сучасныя гуманоіды зрабілі гіганцкі скачок. Яны навучыліся не проста бегаць, а самастойна абыходзіць перашкоды на высокай хуткасці. Наступны крок – масавы выхад робатаў са спартовых трэкаў на заводы, у гандлёвыя цэнтры і дамы людзей. Нягледзячы на праліўны дождж, у Сіднеі 22 траўня ярка адкрыўся штогадовы фестываль святла і музыкі «Vivid Sydney». Знакаміты будынак оперы, мост Гарбар-Брыдж ды іншыя гарадскія славутасці задзіхацелі мільёнамі каляровых агнёў. Нават непагадзь не спалохала тысячы гасцей, якія сабраліся паглядзець на захапляльнае 3D-шоу. Сёлета на будынку оперы ажылі выявы птушак і марскіх істотаў ад французскіх дызайнераў, а фасады музею ператварыліся ў геаметрычныя палотны. Наведнікі адзначаюць, што маштаб і колькасць інсталяцый сёлета выйшлі на зусім новы ўзровень. Свята візуальнага мастацтва ў Аўстраліі будзе доўжыцца 3 тыдні і завершыцца 13 чэрвеня. У вялікай мячэці Меккі 22 траўня тысячы мусульманскіх паломнікаў сабраліся на супольную пятніцкую малітву. Гэты тыдзень стаўся пачаткам маштабнага штогадовага хаджу, святога абавязання для кожнага мусульманскага верніка. Сёлета праз трывожныя навіны аб вайне з Іранам многія баяліся адмены паломніцтва. Аднак авіярэйсы ў Саудаўскую Аравію працуюць у штатным рэжыме. Людзі з усяго свету здзяйсняюць традыцыйны семіразовы абход вакол Каабы і моляцца за мір. Кульмінацыя хаджу прыпадзе на сярэдзіну наступнага тыдня, калі мусульмане пачнуць святкаваць адно з галоўных святаў ісламу – Курбан-Байрам. А у нас тым часам у студыі Майя Церакулова, лекарка-педыятр. Майя, вітаем. Вітаем. Лекар радзіны тут в Польше. О, то бок сямейны доктор. Переспециализация. Гэта і на дарослых, і на Прабач, дзетак. ты працуеш, афіцыйна працуеш... Я в процессе подтверждения. У меня Гэта Настрифікат. Навошта табе гэты падрабяць? Ты хацеў ведаць, як табе схуднуць. Куды ж мне схуднаваць? Тэма, як пільнаваць сваю вагу, як добра схуднець, ці наадварот, каб не набіраць гэтую вагу, усё тое, што нам вельмі патрэбнае летам. Давайце ж абмяркоўваць. Летам заўсёды ёсць нейкая спакуса, нешта з'есці такое. Яно, нібыта адбіваецца на фігурах і на нейкам адчуванні людзей. Як гэтага пазбегнуць? Давайце вось медычна гэта абгрунтуем.
Ну, на лето у вас какой-то вы взяли короткий период. Врачи одно и то же повторяют примерно 7,5 тысяч лет. Нужно менять образ жизни, нужно правильно питаться. И это не вопрос там нескольких месяцев. Вы формируете привычку на протяжении нескольких месяцев. То есть вы изменяете что-то одно, оно формируется, потом изменяете что-то другое. Сначала начинаете там больше есть зеленого, потом начинаете больше ходить. И за лето вы ничего не измените. Но если вам хочется поесть ягод, во всем сладком есть сахар. Нужно это вот считать. О, я ем сладкое. Если хочется поесть арбуз, ну, я ем сладкое. Я люблю салодкае, я вельмі люблю салодкае, і мне заўсёды падавалася, што вось у 11 гадзін вечара, у 12 часоў, у 12 гадзін ночы з'есці яблычка ці вось нейкі трускаўку, гэта добра нават. Гэта не... Скажите ему, что не. Ну, это сладкое. Ну, гэта ж, ну як? Зараз мы вось усе міфы будзем развенчваць. Да, для цябе спецыяльна статыстыка, што па дадзеным медыкаў у Беларусі каля 60% дарослага насельніцтва маюць лішнюю вагу. Гэта калі што? Калі 4 мільёнаў чалавек. Што такое лішняя вага? Гэта ну, ёсць атлусценне, а ёсць лішняя вага, залішняя вага. Зараз будзем разбірацца. Давайте вось пра міфы. Лишняя вага это кольки, доктор? Ну, у нас есть индекс массы тела человека, который больше... Рост, да. Вышиня твоя и что? Ну, и коэффициенты, они считаются, нужно там загуглить. Это кольки тебе годов и кольки ты... Рост и вес. Рост и вес. И коли... Все, мы да, там коэффициент его нужно посчитать, скучно. Индекс массы тела. Давайте вось про міфы лепш розныя. Напрыклад, вельмі стандартная скарга. Я амаль не ем, але не худнею. Ці праўда гэта, калі чалавек вось не ест? Ці ён робіць нейкую памылку? Смотря сколько человеку лет. Ну, например, 40. Вот 40 – это такой возраст, когда человек теряет мышечную массу. И, ну, это такой физиологический процесс старения на самом деле. Вот он примерно тогда начинается. Мышцы очень энергозатратные органы. И получается, человек продолжает тот же самый образ жизни или даже увеличивает там какую-то интенсивность нагрузки, но при этом уровень расхода колоража просто остается прежним, ну или даже уменьшается, потому, за счет того, что мышцы работают меньше. Если 20-летний человек пройдет 10 километров, ну 10 тысяч шагов, и 40-летний человек пройдет 10 тысяч шагов, 20-летний потратит больше калорий за счет своих мышц, а 40-летний больше устанет. Но в этом разница. То есть в каком-то возрасте после 40, как было в «Алисе в стране чудес», нужно очень быстро бежать, чтобы стоять на месте. Але ёсць яшчэ одна памылка ў гэтым, мне падаецца. Бо калі я нічога не ем, я таксама нічога не ем, але я нічога не ем. Я з'ела толькі чыпсы і толькі цукеркі. Больш нічога не пераела. Але па калорыях гэта можа быць уся моя дзённая вось гэтая норма. Ці піцца. Мы заўсёды з Дзянісам сядзім, бярем не по одной пиццы на двоих, а по пицце я кажу, вось гэта калараж майго дня. Вось я зараз гэта з'ем і больш мне нічога нельга. Таму гэта таксама, мне падаецца, памылка. То бок трэба лічыць вось гэтыя калорыі, як я могу зразумець, што мне можна есці, што мне нельга есці. Ой, ну это же достаточно просто. У нас есть гарвардская тарелка. Так, и она... Давайте распавядзем, что такое гарвардская тарелка. Кожны ведае, але ніхто не выкарыстоўвае. Интересная, во-первых, объем гарвардской тарелки. Это какая? Вот такая блюдце или что? Я читала 24 сантиметра. Ваша ладошка и вот так ваша ладошка. Ага. О! Да, нормально, можно в нее запихнуть. Что там повинно быть? Наполовину зеленое. Ну, овощи, фрукты, овощи. Вообще, если у вас так несколько там растянут желудок, привычка есть целую пиццу полностью, вы можете не ощутить сытости, но запихать вот объем зеленью можно сколько угодно, нулевой колораж. То есть можем поглядеть. Половина зелени, и вот это вот, если вам это мало, то можете добавлять
Зелени сколько угодно. Зелени может быть І прям фрукти, я сколько. бачу лимон. Фрукти так само полова. Апельсинку. Да, можно. Морква гэта таксама зелень, гэта ўсё зелень. Мы лічым гэта Зеленина, ўсё городнина. гародніна. Все овощи и фрукты. И нужно понимать, что это такой... Так. Не буквально должно быть на тарелке, да, это в течение дня. Вот вы должны съедать половину вашего рациона овощи, фрукты. Я десь лічила, читала, что там 5 порций городнины и фруктов. Ну, типу, 5 яблоков, 5 апельсинов, але лепей, каб гэта было рознае заўсёды, розныя. Ну, конечно, нужно, чтобы разное. Ну, если вам нравится считать, как я вот смотрю, вы все Я любите люблю. считать, вам так легче, можете считать. Я не Але люблю я все считать, равно гэта не ем. Я лічу, але не ем. Здаровыя вугляводы былі яшчэ. Верните, калі ласка, нам Талерки. Да, ну, углеводы должны быть такими трудноусвояемыми, теми, которые достаточно долго удерживаются в желудочно-кишечном тракте, да, то есть их не очень легко переварить. Это вот наши крупы. Если это хлеб, то это зерновой, такой серый хлеб. Макароны? Макароны цельнозерновые. То есть вот нам нужно не из белой муки, а вот что-то, что будет достаточно долго обрабатываться, и это будет формировать такой стабильный уровень глюкозы, гликемического индекса. Не будет неожиданного желания съесть чего-нибудь сладкого, потому что вот там какой-то дефицит сладкого мозгу. И апошняе, давайте, и там яшчэ белковая частка. Да, белковая самое Мясо, важное. рыба. Сейчас даже изменяются несколько рекомендаций, говорят убрать углеводов, добавить туда белка. Ну, в целом неплохие рекомендации. Углеводы — это то, что формирует колораж, формирует насыщение. Это было основным питанием во времена, когда мы были чуть более бедными, и еды там так уж на всех не хватает. Сейчас вы можете оставить себе овощи, оставить себе белок, и там, ну, чуть-чуть, горошину какую-нибудь. А я яшчэ знайшоў такое, бачыў дзесьці там у трэс, я не памятаю ў інстаграме, што па форме жывата можна вырашыць, чаму чалавек не можа схуднець. Калі пузік тарчыць уверх, гэта быццам ад стрэсу і, не разумею гэтае слово, картызолу. Гормон стрэсу. Пачакай. Калі вісіць уніз, гэта ад інсуліна. А можем глядзець? Ну, можем, напрыклад. Ці можна без аналізаў зразумець, а там... Не показывай! Не показывай гэтую ранішнюю праграму. Денис, не показывай. Майку. Ну, Я не имела... Там особо живота Ці можна по форме что пузика такое? зразумець? Это примерно как по форме пузика понять, мальчик или девочка. Ну нет, нельзя. Все, что мы можем по форме понять, это что человек переедает. Гэта інфа-цыганщина нейкая. Не, давайте так. А якія трэба здаць аналізы, мабыць, на вось той же інсулін, ці глюкозу, ці холестерин, ЛВПЛ? Што здаць, каб зразумелі, што ў цябе ці атлусценне, ці, мабыць, нейкі дысбаланс чагосьці ў арганізме і ёсць нейкая Если у вас есть лишний вес, у вас точно есть дисбаланс. Тут не надо даже сдавать анализы, так, вот у меня нехорошо тут. Нужно сдавать анализы для того, чтобы понять, насколько уже навредило вашему здоровью вот этот образ жизни, который привел к ожирению. То есть это не изменения в организме, не изменения там, в гормональном фоне привели к ожирению, а образ жизни и ожирение привели к последствиям для здоровья. Что самое главное сдать? Агульный анализ крови? Ну, можно, да, всегда его, почему бы и не сдать. Нужно сдавать липидный профиль, гормоны щитовидной железы, сахар, да. Просто гормоны вот типа инсулина сдавать, ну, нет необходимости. Как и кортизол, я веду, что... И кортизол, потому что они туда-обратно скачут, врач не знает, что с этим делать. Вот если у вас есть изменения, ну, уже там сахарный диабет начинает развиваться второго типа, какой-то метаболический синдром, мы это увидим просто по липидному профилю и по уровню глюкозы крови. Если у вас, ну, может быть ожирение у женщин достаточно, не ожирение, а просто лишний вес, растущий вес, связан с дефицитом работы щитовидной железы, дефицитом тиреоидных гормонов, но мы это тоже увидим. На всякий случай его можно сдать. А все остальное так вариативно. А я дзесьці чытаў яшчэ, што нельга ні ў якім разе, ні ў якім выпадку хутка скідваць вагу. Гэта нельга, гэта шкодзіць здароўю. Не то чтобы это Ну, прям... калі 10 кілаграмаў чалавек скінуў за месяц, напрыклад, ну, гэта хутка...
Это может, знаете, там, нарушение водной... 10 за месяц это потеря мышечной массы, это потеря жидкости, это не столько жир. И это все очень легко и быстро вернется, безусловно. Вреда такого критического, как Каб такового... сердце стало не будет, Да, но смысла в этом тоже абсолютно никакого нет, потому что вы потратили мышцы, вы совершенно не помогли своему телу избавиться от жира. Але давайте яшчэ вось пра мышцы вельмі істотна. Людзі думаюць, што мышцы можна зрабіць толькі ў спартыўнай зале, але тое, што мы казалі пра талерку, белок без белка, ні скуры, ні, ну, я так разумею, калі не есці мяса, бабы, рыбу, бялок вось гэта не есці, то ці можна толькі накачаць спартыўна свае мышцы? Ну, там в спортзале еще порекомендуют, что можно купить они этим. Очень любят заниматься, продавать лишнее. Это не Да-да-да. Не, ну это спортовые белковый изолят. Но там белки есть, да. А из таких мифов похудеть нельзя, особо в спортивном зале. А вось нам... Почекайте, а як можна? Вось давайте Вот смотрите, ну, приседания 250 калорий. Где мы... Сколько в пачке чипсов калорий? 560 в большой, великой пачцы. 560. Так это залежит, а кольки приседаний? Ну, это вот у вас Скольки? Ну, 100. полчаса приседаний, вы некоторые 10 чипсов. Худеют у холодильника. Вы ограничиваете количество еды, вы создаете дефицит. Вам нужно пробежать час, вот, чтобы 600 калорий потратить. Час приседать, чтобы 250 калорий потратить. Это вот плавать 400 калорий за час. Вы умрете плавать. Я згодна, бо мне показує, я ношу гаджети, які лічать там які мої рухи, і я за свою тренировку, якою я на пілатесі погибаю просто. І мені показує 200, там, 100 кілокалорій, я така, так я ж... Утренняя конфетка. Одна цукерка і все, мой пілатес уже... Але... Мозговая активность. Все ж, ну мы ж не отмовляем тому, что спортом мы повинны заниматься. Ну, потому что это нужно. Во-первых, кардионагрузки нужны для сердца, для здоровья, для того, чтобы вы прожили больше, чем 50 лет и не умерли просто от инфаркта. А силовые нагрузки, они очень показаны людям уже вот после 40, да, как вы упоминали, потому что мы тратим мышечную массу, потому что если молодому человеку можно худеть просто вот ограничивая еду, то человеку в возрасте нужно худеть вместе с силовыми нагрузками, для того, чтобы расходовались эти калории, да, сохранять мышечный тонус. И это влияет на большое количество показателей здоровья, там метаболический обмен в целом. Ну, мышца – это энергозатратный орган. И в каком-то, если мы его не используем, он начинает деградировать, этот орган. Поэтому нужно поддерживать мышечную массу, и это, ну, не шутки, это действительно так. Но просто похудеть за счет кардионагрузок, за счет силовых тренировок – нет. Худеют возле холодильника, а поддерживают здоровье с помощью физкультуры. Вось, цікава. Ну, цікава ўсё гэта, што небяспека для вагі, гэта вось ягоды, кавун, яблык. Вот там таксама ёсць цукар. Ну гэта ж не той цукар, які цукар, а цукар вот давайте добры цукар. До летнего сезона вернемся. Вось вы казалі і пра кавун, і пра ягоды. Ну, нібыта людзі не разумеюць, што там не ведаю, там маліны, черешня гэта зусім, гэта самая салодкая ягода. Это ж не спыніцца. Як не набраць? То бок нейкімі маленькімі порцыямі, ці там толькі раніцай, ці вось які можа быць лайфхак, каб есці гэтай ягоды, бо ягоды толькі летом і бываюць. До якога часу, до якой гадзіны можна... Ну, вот это вот миф как раз. Можете есть в какое угодно время. Это особо не сказывается на том, сколько... То есть, на самом деле разница в том, сколько вы потребили и сколько вы потратили. И, ну, если вы там час потренировались на тренировке, можете съесть еще там 20 ягодок клубники. Но всегда нужно помнить в голове, хороший сахар, плохой сахар существует, потому что в клубничке у нас, кроме сахара, вот эти вот маленькие зернышки, которые помогают, ну да, это клетчатка, зернышки вообще не перевариваются, но на них замечательно развивается микрофлора кишечника. А арбуз, ну, это сладкое, но это большое количество жидкости, которого летом не хватает.
может быть дефицит. Поэтому, конечно, лучше съесть клубнику и арбуз, чем шоколад. Но все равно помнить, что вы едите сладкое, это сахар. И, ну, понимать, что вот я съел сегодня вот столько сладкого, значит, круассан нельзя. Брокколи, Катя, брокколи. Я не хочу. Гэта твоё салодкае на Я сёння не будзе. хочу. Ну, дякую вялікі, канешне, Мая. Мы вельмі вас радыя бачыць. Дзякуй за парады. Але вось я ўжо нават баюся і малінку, і чарэшню, сяляк. Але я разумею, калі хочаш выглядаць добра, вось як вы... Ну, между черешней и малинкой выбрать малинку с зернышками, клубничку с зернышками. Всегда добирать вот что-то, что будет заодно давать вам пользу. А вы, дзякуючы ўсім гэтым парадам, самі схуднелі, я так ведаю. Это образ Вот так. жизни, и это как раз главный совет. Никакие такие марафоны, никакие краткие усилия воли, челленджи не работают. На усилии воли можно продержаться какое-то время, но оно кончается. А на формирование длительных привычек, ну вот ты добавляешь одну привычку, там вместо хлеба есть салат, например. Ага. И через какое-то время тебя это устраивает. Замест вось хлеба, які хлеб мы едим? Цельнозерновый. Цельнозерновый. Да, вось такой. цельнозерновой хлеб для меня теперь десерт. Такой подсушенный так. кусочек к чаю. І ми так само робимо. Ну, вось, Тостер, на тостер гэтых парадах пакуль скончым, але мы спадзяемся яшчэ пабачыцца і па вашай спецыялізацыі ў гэтай студыі. Дзякуй вялікі. З намі была лекарка, педыатрка і сямейная доктарка цяпер Майя Церакулова. Ну, мы ведаем, што баланс трэба шукаць баланс, каб была вось гэтая цікаўнасць. Пачынаюць худзець каля лядоўні. Вось, Майя. Ты ўсё гэта запісаў уже. Настя Печанькова наша таксама да нас далучаецца, яна сабрала для вас афішу цікавых пазнавальных беларускіх імпрэзаў. Куды пайсці на гэтым і наступным тыднях? Сабралі для вас некалькі цікавых культурных падзеяў у Беларусі і за межамі. У Мінску да 20 чэрвеня працуе выстава «Ад слова да вобразу» у галерэі «Універсітэт культуры». Тут можна пабачыць ілюстрацыі да літаратурных твораў, створаныя студэнтамі мастацкага каледжу імя Глебава. Гэта спроба перакласці мову літаратуры на мову жывапісу ды графікі. Уваход вольны. А 6 чэрвеня на нацыянальным футбольным стадыёне адбудзецца маштабнае моднае шоу «Фэшн-фабрык». Арганізатары абяцаюць новыя калекцыі беларускіх дызайнераў, прэзентацыя ад партнёраў і больш за 1500 гасцей. Сярод удзельнікаў брэнды «Дзенуэр», «Девіта», «The Inca» і «Новы». Пераносімся ў Варшаву. 31 траўня ў касцёле святога Александра выступіць беларускі візантыйскі хор «Артос». Музыкі прадставяць праграму «Люкс Этерна» – спалучэнне грыгарыянскіх і візантыйскіх харалаў, што гучалі ў храмах Канстантынополя і Рыму многія стагоддзі. Калі ж не паспееце сёння наведаць імпрэзу ў Варшаве, гэты ж канцэрт пройдзе ў Вільні 28 чэрвеня. А ў Беларускім доме ў Варшаве адбудзецца вялікае сямейнае свята да міжнароднага дня дзяцей. Гасцей чакаюць творчыя майстар-класы, музычныя выступы, спартовыя і пазнаваўчыя актыўнасці, арт і кніжны кірмаш. У праграме таксама удзел Маляваныча, калектыву «Пугавіцы», Крысціны Дробаш, Васіля Дранько-Майсюка ды іншых беларускіх творцаў. Уваход вольны. Для аматараў сучаснага мастацтва і новых тэхналогій у Варшаве таксама ёсць цікавая прапанова. Выстава «Backups of War» мастака Марціна Корбуса распавядае пра вайну ва ўкраіне, праз тэхналогіі віртуальнай і змешанай рэальнасці. Наведнікі могуць літаральна апынуцца ў адноўленых прасторах, закранутых вайной, і ўзаемадзейнічаць з аб'ектамі, створанымі на аснове рэальных 3D-сканаў. Выстава часткова даступная па-беларуску, а таксама на польскай і расійскай мовах. І яшчэ адна падзея для тых, хто апынецца ў Італіі. У Пізе да 28 чэрвеня працягваецца выстава «Шугар Фры» беларускага мастака і дызайнера Уладзіміра Цэслера. Праект аб'ядноўвае класічную экспазіцыю, дапоўненую рэальнасць, VR-прастору і інтэрактыўныя элементы. Наведнікі могуць не толькі ўбачыць працы мастака, але і стаць часткай выставы, пакідаючы свае паведамленні і выявы ў галерэйнай прасторы. А цяпер мы упэўненыя, што наш чат выбухне лайкамі, сэрцікай, каментарамі, бо ёсць нагода ганарыцца беларусамі зноў. Беларусы сёлета каралююць у заходніх музычных рэйтынгах ды конкурсах. І сёння ў нас студыі беларускі блэк-метал гурт
дымна лотва. Я спадзяюся, што я націск зрабіла такі. Яўген, Кацярына, Мікіта, вітаем. Сапраўдныя Так, больш за тое... цяжкія металісты. Ці цяжкія? Вось я нават не ведаю, як дэс-метал. Дым лотву сёння... Дымна лотва. Сёння адзін з самых заўважаных беларускіх метал-гуртоў у Еўропе. Мабыць, спадзяемся, у цэлым свеце. Пра іх пішуць Metal Hammer, Louder Sound, якія яшчэ ёсць выданні цікавыя, музычныя. Усе зараз, шаноўнае гаспадарства, вітаем вас. Усе зараз пра вас у Еўропе пішуць. Чаму? З якой нагоды? Што такое здарылася? Цікавае беларушчыны і таго самага вядомага дэс-метала, блэк-метала. Насамрэч, пра нас усе пісаць будуць месяцы праз 3. Зараз мы актыўна даем інтэрв'ю з нагоды новага альбома, які выйдзе ў нас у жніўні. Так, я чула, што нас пазвалі з нагоды інтэрв'ю для брытанскага Metal Hammer, і за гэта, можна сказаць, дзякую беларускаму рэжыму. Можна сказаць, што яны для нас гэта інтэрв'ю прабілі. Ага. Вы зараз у тэатральным грыме? Ну, у канцэртным. У канцэртным. Не, мы просто так з раніцы выглядаем, ведаеце. Каго-небудзь ужо пакусалі каго-небудзь уже? Ну так, там... Нам сказалі, што як на аналізы трэба наташчак. Дарэчы, а вось грым і адзенне гэта абавязковая частка вобразаў дэз-металістаў? Ну, ці гэта абавязкова павінна быць? Я не ведаю. Якраз таки для дэз-металістаў не абавязкова, але мы ўсё ж таки граем блэк і фольк. Не абавязкова. Можна прыходзіць як хаціце. Можна прыязджаць на метал-фестывалі ў ружовай сукенцы. Я так рабіла ў прошлым годзе. Але як для мяне, як для дзяўчыны і ввогуле як чалавека, які не толькі слухае, яшчэ глядзіць вачыма, мне здаецца, што ўсё ж такі лепей. Ага. Ну, насамрэч, калі ты робіш шоу, ты павінен рабіць... Трэба быць у шоу. Ну, там, мы добра граць, я разумею, окей, мы павінны, але і таксама добра выглядаць на сцэне. Хто з вас на чым грае? Гітара. Гітара таксама? І бас. А ты гітара і бас? А ты толькі вакал? Яшчэ граю на блокфлейце, на ўсякіх сапілках, так. Зразумела. Але зараз у гурце у нас такіх партый малавата. Блэк-метал і блокфлейт. І флейта. Не блэк-флейт, блэк-флейт. О, вось вы, як гэта... Гэта я шыла, ўсё я шыла. Давайте паралельна, вельмі прыгожа будзем глядзець, давайте паралельна распавядзем пра сам гурт і пра тое, як дымна лотва, што гэта, у чым ваше адрозненне ад іншых гуртоў, чаму вас заўважылі, пра што, можна ж сказаць, песні? Ну, песні ж. Песні, ну так. Распавядайце. Ну, давай, пра што песні, потым да пачатку. У нас асноўная тэма — гэта беларуская гісторыя, беларуская міфалогія і самыя сумныя старонкі нашай гісторыі, якіх у нас, як мы ўсе ведаем, шмат. Наш першы альбом был больш агульнай тэмай вось гэтай гаротнасці беларускага народа. Потым мы зрабілі альбом пра Чарнобыль. У 23-м годзе на нямецкім Prophecy Productions выйшаў наш альбом, прысвечаны акупацыі Беларусі падчас Другой сусветнай вайны. Тады якраз уже пачалася паўнамаштабная вайна ва ўкраіне, і гэта падалося як бы на часы. І зараз мы рыхтуемся да выхаду новага альбома на тэму беларускай этнаастраноміі у кантэксце эміграцыі. Слухайце, вы блэк. Да, блэк. Чорны страшны метал. Гэта ўжо апошняя такая кропка ў музыцы, у металу гуртоў. Ці там дэс, блэк, мега блэк? Што самае цяжкае, самае агрэсіўнае? Гэта блэк? Што самае цяжкае? Копра-грайнд. Ну, грайнд метал, так. Не, самае цяжкае, можа, з электронікай. Самае цяжкае — гэта сёстры Груздзевы. Я вельмі вас падтрымліваю. Вельмі. Ужо не можа быць нічога. Яны ж яшчэ і чорнай магіі пагражалі спадару Чарнухі. Гэта Black Witchcraft. З іконкамі, а яны ж... Слухайце, давайте пачуем, што такое блэк метал. Каб мы не толькі нас... А ў эфіры нашы... О, нормальный момент.
Слухайте, дык Cannibal Corpse, Сепультура, гэта Сэпплча, гэта не... Гэта не жэйз па ўзроўню. Это дэз метал. Ну, Сепультура там, что там? Это Грув метал. Ну, там... Што гэта быў за вакал такі? Скрым и классичный вокал. Вот это вот. Мы яшчэ будем разбираться, что есть гроул, груминг. что гроул, что есть... А вот калі на высоких, так... Это Это больше скрым, есть яшчэ з высоких шрайка, есть пиксквил высокий. Чамусьці нас навучыце? Ну, мабыць, Дзянісам. Ну, Денис, Мне здаецца, кажется, у вас больш ведаў наконт блэк-метал. Ну, такое пытанне ёсць для... Ну, зразумела, што гледачы раніцы не заўсёды сутыкаюцца з блэк-металам. Усё ж такі такую музыку лічаць, вось, калі глядзяць, калі слухаюць, агрэсіўныя. А ці тое, пра што кажацца ў песні, і пра тое, што выказаць хочацца і сэрцам, і музыкай, ці там пра цемру, ці пра нейкае супакаенне, пра нейкае, я не ведаю, філасофію нейкую? Ну, калі мы будзем казаць пра беларускую этнаастраномію, то гэта пра зоркі ў цемры. Калі казаць пра агульную беларускую гісторыю, то цёмных сторонок у нас вельмі шмат, і гэтаму прысвечаная наша трылогія «Земля пад чорнымі крыламі», як алюзія, самі разумеем, на Караткевіча, бо белыя крылы гэта, канешне, вельмі рамантычна, але калі паглядзець на ўсю нашу гісторыю, асабліва апошніх стагоддзяў, то, мне здаецца, белымі крыламі там крышачку не пахне. Ага. Никита, самый молодший, так? Ну. Колькі гадоў? Зараз 25. Як у такім узросце можна прыйсці да, ну, шчыра кажучы, агрэсіўнай музыкі? Ну, я пачаў слухаць. Чаму я не ведаю? Ну, Джей Морс, Вольскі, ну ёсць што... Ладно. Колькі гадоў Вольскаму, каб яго слухалі 20-гадовыя? Дайце адказаць, калі ласка, спадару. Можа, з 13 гадоў я пачаў слухаць цяжкую музыку. Гэта адразу быў не блэк-метал, я пачынаў, гэта быў дум-метал. І такія класічныя думавыя гурты. А ўжо потым, калі мне было 15, я пачаў слухаць блэк-метал. І пачалося. І чаму так? Ну, я не ведаю. Проста да мяне трапіла гэтая музыка, і мне она проста спадабалася па атмасферы. Гэта было першае. У гэтай музыцы, якую я слухаў ад пачатку, яна не была нават такой агрэсіўнай, як блэк-метал. Яна была больш атмасфернай музыкай. ACDC гэта метал? Не, да хопі. Хэві метал. Я казаў! Не блэк. Не кожны, просто хто слухае цяжкую музыку, не кожны імкнецца стаць музыкай. Вось гэты, ці гэта абавязковы шлях, калі ў цябе ёсць плакат нейкага таго ж Дзімы Боргера, мне падаецца, у яго няма плакатаў. У мяне былі, калі я была малая. Ты слухаеш гэтую музыку, і ты сабе ўяўляеш, што ў цябе даўгія валасы, ты з гітарай стаіш на сцэне, гэта абавязковы шлях для музыкі? Ну, мне здаецца, што так. Ну, а як іначай ты будзеш гэта все рабіць? Бо, ну, трэба ведаць, што, каб займацца музыкай, ну, трэба неяк укладаць у гэта многа якіх усілій, бо, напрыклад, навучыцца граць на гітары, ну, гэта трэба патраціць нейкі час. І калі ты, ну, не маеш мары, што ты будзеш стаяць на сцэне і іграць на гітары, но для чаго так? Ты зачнеш там, можа, 15 минут і, ну, добра, гэта не для мяне, і ўсё. А калі ты марыш аб гэтым, ну, так, я буду там займацца. У мяне Сабрына і Саманта Фокс віселі на сцяне. Да хопіць. Як навучыцца выконваць Навучыце хлопца, каб ён ўсё жыццё запомніў. Я хочу навучыцца рыкаць на жонку. Галоўна зразумець, што ці можна гэтаму навучыцца з нуля, дзе гэта жыве, і галоўна, як не сарваць голас, бо яму яшчэ працаваць. Вось як? Давайте вучыце. Па-першае, абсалютна можна навучыцца з нуля, і я б сказала, напэўна, нават не навучыцца, а ўспомніць. Вось проста
Хтосьці калісьці жыў над дзіцячай пляцоўкай. Так. Вы чулі, як яны крычаць. Там ёсць і гроў, і скрым, і шрайк. Мне здаецца, усе тыпы экстрым-вакала у малых дзяцей ёсць. Просто потым бацькі ім кажуць: не крычы, не ганьбі мяне перад людзьмі, будзь цішэй. І вось так вось забіваюць людзям голас. І потым, калі дарослыя людзі прыходзяць, напрыклад, ужо да выкладчыка вучыцца нават звычайнаму вакалу, проста адкрытыя пазіцыі, там, чыстага вакала, як «хэй», яны не могуць гэта зрабіць, бо іх проста ў дзяцінстве забілі гэты голас. Так. А калі мы кажам пра экстрым-вакал, ён яшчэ грамчэй. Ну, не ўсе тэхнікі, але стандартныя, па-першае. Па-другое, вельмі шмат зараз, асабліва на пасавецкай прасторы, гэта пайшло, па-мойму, ад расійскіх выкладчыкаў, якім проста патрэбныя грошы, што калі ты будзеш спрабаваць без выкладчыка, ты назаўжды сарэш сабе голас. Таму нясі мне свае грошы, дарагі. Я навучу цябе ўсяму. А давайте паспрабуем, бо не паспеем да сканчэння. Давайте паспрабуем. Я думаю, што устаць будзе лепей ўсё ж такі, каб не зажимаць тут дыафрагму. Паспрабуем праз коцікаў. Па-першае, можна прачысціць горла, забіць такое а потым больш агрэсіўна, калі камусьці трэба зрабіць заўвагу, як потым паспрабуем забіць і вось усё разам. І цяпер паспрабуем забіць як забіць мяу, напрыклад. І можна крышачку вальней. Не здаецца, штосьці атрымліваецца. Можа, Кацярына? Я боюся, вам не сподобається. Хай його. Тома, поговори! Мені здається, Катерині треба, каб було чим відказати. Катерина відказує Тома самим професійним гровом. Цікаво, навіть не болі нічого. Яно не павінна. Калі штосьці будзе балець, гэта проста ад направо. А пытанне, вось калі салісты так неяк згібаюцца, гэта для таго, каб голас спрацаваў? Ну, нібыта, вось металісты, яны нібыта заўсёды так прыгаюць, нешта там... Не заўжды, па-першае, шоу, па-другое, з некаторымі тэхнікамі бывае, што лепш крышачку зажаць. Я, напрыклад, самыя цяжкія тэхнікі, я часта спяваю самыя цяжкія партыі на каленях, каб знізіць нагрузку на спину, каб не трымаць яшчэ свою спину, каб можна было просто тут хаця праслабіць. Кажы гролам дзякуй. Рабі так. Рабі так. Гэта раніца з Белсатам, дзякуй вялікі, дымна лотва, не па нотам, але ж прыемна і са смакам. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам вялікі. Я іду да Ярослава, бо гэта не моя вечарынка, як кажуць. Я іду, дзякуй вялікі. Дзякуй. Я нават не ведаю, як працягнуць пасля гэтага. Ну да, сапраўды, пасля такого перформанса нешта складана пісаць, дакладней казаць. А што пішуць в каментарах? Ці пішуць там нешта такое? А ведаеце, што... Так, ласка, Дзяніс. Ведаеце, што пішуць шмат пра папярэднюю тэму, як схуднуць клету, пішуць такое. Да лета гатовы, белы як смятана і тлусты як смятана. Як тлусты. Ну, да. Зразумеў жарцік. Купляйце гарбату для пахудання, яна не смачная, але з тортам нічога так заходзіць. Так. Жиза. Василіша, цікава. Самая лепшая дыета фінансавая. Няма грошаў, няма спраў, няма пытанняў, няма тлушчу. Я просто згадаў, што я вось свой прэс бачыў 2 разы ў жыцці, то бок другі раз ужо адмыслова над гэтым працаваў, першы раз просто жыў у студэнцкім інтэрнаце. Всё было окей. Далей, я не ведаю, можа вы мне неяк дапаможце, как получить грин-карт в Белоруссию? У Беларусь можна атрымаць толькі чырвона-зялёны карт. Чырвона-зялёны карт. Ну і давайте скончым на такой прыемнай ноце з раніцай, як у дому пабыў. So sweet, родненькие, дороженькие, дякую великий. Дякую великий, что ставили ваши подобайки, писали ваши комментарии, что досылаете нам свой фидбэк. Мы вас любим. Что приходите на
что приходите на эфиры з нами. Мы с вами сустранемся ў наступным тыдні. Калі ласка, вось націсніце падабайкі. Вось вам калі спадабалася то, што там рабілі, там вот это вот усё так само. Цісніце падабайкі. Да сустрэчы, шаноўныя гаспадары. Ширится свет, черно-белый свет, ультрафиолет, разный человек, усё на своих местах, где повинно быть, свою, а не чужих, историю прожить. Песня, якая застанется тут надолго, сфер не прорвется, маешь пруткие волокны. Ляти, вольный ветеран горы, ярким полымем вяжет, по теле вода кружит, вечная земля. Суды в рошаті, ти ставиш під сумнів, тягне до людей, ти включаєш світлофор червоний, може знайдеш ти, пасуєш то для всіх, а мозг ховаєш від усіх, що може бути пригожим. Пісня, яка застанеться тут надовго, сфер не прорветься, маєш прудкі волокни. А коли покусает, то стоишь больше твердо. Песня, якая застанется тут надолго. Ляти, вольный ветеран горы, ярким полымем вяжет, по теле вода кружит, вечная земля. Ляти, вольным ветеран горы, ярким полымем вяжет, по теле вода кружит, вечная земля. Сёння на Белсаце. А 19 паводле Менску запрашаем на падсумаванне падзеяў тыдня ў студыі Белсат у жывым эфіры. Далей о 20:05 жесточайший мульт, прэм'ера анімацыйнага сатырычнага